Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Вот и снарядилась зима в путь-дорогу. Весело было ў мінскіх парках культуры і адпачынку у дні свята провадаў зімы. Дарослыя радаваліся забавам не менш дзяцей. Не было недахопу ў весялосці. Провожать ее всем селом. Все собрались на этот праздник в колхозе имени 22-го съезда КПСС Гомельского района. Самые короткие дни в году – праздники. Хорошо вот так, всей семьей. Некалі было сумаваць і работнікам гандлёвых радоў. Нядрэнна на марозным паветры сагрэцца гарачым чайком. Вясёлым холад не памеха. Свята провадаў зімы спрадвеку прыносіла шмат цікавых забаў і гульняў. Сёлета зноў адноўлена гэта цудоўная традыцыя.